Обласному радыё 80 год. Гаворыць Гомель. Як заўсёды ў гэты час у эфіры перадача Гомельскаму абласному радыё 80. Перад мікрафонам я, аўтар і вядучы яе Михаил Болсун. Падчас нашай сустрэчы Галіна Ларыёнова шчыра прызналася, што калі падышла да будынка тэлерадыёкампаніі, сэрца неяк устарпянулася, гулка забілася. Быў калейдаскопе, замільгала ў памяці мінулае. І гады працы тут, і людзі, якія заўсёды былі поплеч. Слухаў я Галіну Фёдоровну і злавіў сябе на думцы, што толькі нераўнадушнага чалавека могуць усхваляваць, узрушыць успаміны аб сваім былым калектыве. Расла Галіна ў Валожыне, на Меншчыне. Там і каханне сваё сустрэла. Гамяльчанін Віктор, які служыў у арміі, прапанаваў руку і сэрца. Так, у 1962 годзе Галя і стала жыхаркай горада над Сожам. Уладкавалася машыністкай у рэдакцыю гомельскай раённай газеты «Маяк», а літаральна праз год пачаліся яе працоўныя будні ў нашым калектыве. Я пришла на радио работать в 63 году, в феврале месяце. Здание комитета находилось по улице Кирова. Маленькие были такие комнатки, одна большая, в которой находились все журналисты, редактора все. А вось з оргтэхнікі, з транспарту было штосьці? Были магнитофоны огромные, которые на плече было тяжело носить. Машины заказывали на предприятии. Журналисты садились, ехали в командировку. Машинка была «Оптима», немецкая, маленькая такая машинка. Печатала, вела дело производства, кадры, тексты всех редакций печатала. Всех радийных. Приезжают с командировки где-то уже во второй половине дня. Сразу садились с магнитофона и мне диктовали. Калі вось вы прыйшлі, хто з журналістаў там быў? Журналистов была Гаврилова Евгения Александровна, Чукша Вячеслав Иванович, Шаферов Иван Исакович, Кабаков Семен Михайлович, Кондерский, не помню инициалы, Эдуард и Гончар Николай. Обстановка была очень хорошей. Очень хорошей, доброжелательной, интересовались, что у кого дома. Мало того, что вот не только по работе, но мы жили одной семьей. И праздники вместе отмечали, и дни рождения. Такая вось згуртаванасць калектыву ў першую чаргу залежыць ад кіраўніка. Што б вы маглі сказаць пра тагачаснага старшыню камітэта? Федор Николаевич Никифоров меня принял на работу. Был очень требовательный, принципиальный и любил порядок, что во мне и осталось на всю жизнь. Приучил меня к порядку, к исполнению своих обязанностей. Слепил с меня человека. Скажите, якое все-таки уражанне агульнае засталося у вас в памяти от працы? Вся жизнь прошла на радио. Конечно, воспоминания тех, кого уже рядом нет, очень часто их вспоминаю теплым словом, потому что мне помогали очень, особенно Гаврилова Евгения Александровна помогала. Я считаю, что это все от Никифорова. Он очень доброжелательный был. 80 гадоў абласному радыё. Што б вы пажадалі маладым журналістам? Желаю творческих успехов, счастья в работе, в семье, в детях, в жизни, потому что жизнь одна и в ней все. 33 гады адпрацавала сакратар-машыністкай Галіна Фёдоровна Ларыёнова. Здавалася б, і невысокая пасада, але якая яна неабходная ў кожным калектыве. Колькі розных спраў даводзіцца ёй рабіць штодзённа. Памятаю, Галіна Фёдоровна, апрача абавязкаў у прыёмнай, друкавала мне тэксты перадач. Мне не трэба было надакучваць ёй з рукапісамі. Выпадзе вольная хвіліна, сама заходзіла ў рэдакцыю. Ідземце, аддрукую. Рабіла гэта і своечасова, і акуратна. Ёй уласцівы добразычлівасць, унутраная сабранасць, пры розных жыццёвых няўзгодах, непрыемнасці умела трымацца. Дзясяты год Галіна Ларыёнова знаходзіцца на заслужаным адпачынку. Хоць гэты выраз у адносінах да яе дапасуецца вельмі умоўна. Галіна Фёдоровна заўжды ў руху, у клопатах, яшчэ крыху падрабляе да пенсіі, летам на дачных градках шчыруе, ды і хатніх справак у кожнай жанчыны хапае. Няхай жа яны заўсёды спорацца і прыносяць плён. Вось неўпрыкметку і прабег час нашай сённяшняй перадачы. Як заўсёды, чакаем вашых водгукаў, парад, прапаноў. Пішыце на адрас 246 050, Гомель, Пушкіна 8, або тэлефануйце 77 61 16. На гэтым я, Михаил Болсун, развітваюся з вамі. Міру і дабра вам, шаноўныя. Да новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радыё 80 год.